Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Маім суразмоўцам сёння стаў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Ну, я мог бы назвать усе ваши рэгаліі і дыпламат, міністр, дырэктар, але я думаю, што зараз найперш кіраўнік антыкрызіснага ўпраўлення, і ці магу я зараз гаварыць палітык Павел Латушка? Так, безумоўна, конечно, я з'яўляюся уже сёння палітыкам. Я кажу гэта еўрапейскім партнёрам, калі мы не так давно размаўлялі з амбасадарам Еўрапейскай камісіі ў Мінску і абмяркоўвалі адну справу. Я сказаў, што я, калега, вам жадаю быць усю вашу прафесійную кар'еру дыпламатам, амбасадарам. Я з'яўляўся амбасадарам, дыпламатам, але сёння я ўжо, ён перарваў мяне і сказаў: а сёння вы палітык. Я адказаў: так, менавіта, я палітык. Ну что ж, давайте тады да вашай дзейнасці зараз як палітыка і як кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Хацелася б прайсці па вашых ініцыятывах і, можа быць, па іх выніках. Хотел сказать, вот ранейших, але столькі розных у вас проектаў і ініцыятыў, что ранейшае гэта ўжо можа быть дзень-два таму і ўжо ранейшае. Але я хотел бы найперш звярнуцца да вашага ліста да чыноўнікаў. Як вы думаете, вот як вы бачыце, можа быть ужо час прайшоў, ці рана казаць, спрацавала, не спрацавала? Гэта, напэўна, ўжо спрацавала і, напэўна, будзе пашырацца. Працуюць над гэтым праектам не толькі народнае антыкрызіснае ўпраўленне у рамках нашага плану на вясну 2021. Над гэтым працуюць і ініцыятыва «Честные люди», таксама штаб Светланы Тихановскай. І ўсе разам, аб'яднаўшыся нашы намаганні ў рамках праекту «Дыалог з народам», мы маем уже вынікі. Толькі народнае антыкрызіснае ўпраўленне і ініцыятыва «Честные люди» мы атрымалі 1300 заяваў з боку дзяржаўных чыноўнікаў, якія гатовы падпісаць адкрыты ліст у адносінах да Лукашэнкі аб яго адстаўцы. Гэта вельмі важна. Я хацеў бы яшчэ раз звярнуцца да чыноўнікаў. Фактычна на сённяшні дзень мы ствараем будучы патэнцыйны кадравы рэзерв для будучай Беларусі. Менавіта з тых сумленных дзяржаўных чыноўнікаў, якія хочуць працаваць для новай краіны, новай Беларусі. Я заклікаю вас усіх звяртацца да нас. Гэта могуць быць розныя формы. І адкрытая гатоўнасць падпісаць ліст, і гатоўнасць заявіць аб сваёй пазіцыі, выказаць падтрымку дэмакратычным ініцыятывам, палітычным сілам Беларусі. А галоўнае, беларускаму грамадству. Я ведаю вас многіх. Я сустракаўся, размаўляў раней, і зараз ідзе вельмі шмат інфармацыі, шмат контактаў. Я ведаю, што большасць з вас сумленныя, адкрытыя людзі, і вы будете патрэбны новай Беларусі. Але выбар трэба рабіць сёння. Ну вось, бачыце, вы кажаце, што большасць сумленныя людзі выбар рабіць, але ці зробяць яны гэты выбар? Я чаму гэта пытаюся? Это такая подводка. Мы анансавалі нашу з вами размову пра сацыяльныя сеткі, папрасілі людзей задаваць пытанні, і адно з першых пытанняў, якое прыйшло, іх, дарэчы, прыйшло вельмі шмат, наўрад ці ўсе паспеем задаць, але ці не лічыце вы, што чыноўнікам ад мала да вяліка пляваць на ўсё, пакуль у іх саміх усё на мазі, і пра адказнасць яны і чуць нічога не хочуць? Не лічу так. Я перакананы ў тым яшчэ раз, што большасці чыноўнікаў не плеваць на тое, што адбываецца ў нашай краіне. Галоўная праблема, пра якую мы неаднойчы казалі, гэта запалоханасць. Тое, што сістэма на працягу 10годдзяў, 26 гадоў стварыла сітуацыю, калі кожны чыноўнік баіцца ініцыятывы, баіцца зрабіць крок, а тым больш зрабіць крок адкрыты, нават і не публічнай, у бок народа, выступіць у бок падтрымкі народа. Гэта праблема. Але гэта праблема, якая створана менавіта гэтай сістэмай рэпрэсій. Тых прыкладаў, якія, на жаль, маюць месца быць сёння. Але большасці з іх не наплеваць, таму што ў іх ёсць свае сем'і, свае родныя, свае блізкія, свае дзеці. Яны хочуць жыць у нармальнай краіне. Я ў гэтым перакананы. Бо такая колькасць камунікацыі, якая нават сёння ажыццяўляецца, і нават з людзьмі з так званага рэестра
былога кіраўніка показывае, што людзі сапраўды хочуць пераменаў. Важнымі з'яўляюцца триггеры. Сапраўды, калі будзе такая сітуацыя напружання, якая ўзнікла ў жніўні, то такіх чыноўнікаў будзе больш і больш. І у гэтым другой серыі, напэўна, гэта будуць уже не десяткі, гэта будуць тысячы чыноўнікаў, якія будуць пераходзіць на бок народу. Але зноў-такі, я хацеў бы звярнуцца да іх сёння. Сёння вы патрэбны, сёння трэба прымаць рашэнне, сёння трэба падтрымліваць дыялог з народам і звяртацца ў рамках ініцыятывы НАУ і честные люди и выказывать свою позицию. Вы патрэбны, патрэбна ваша позиция беларусам. Вельмі шмат пытанняў ужо зараз ідзе, тым не менш я пройдуся по тым, якія пакуль што падрыхтаваў і якія такія надзённыя і глобальныя. Найперш гэта санкцыі. І Святлана Ціхановская, і вы у тым ліку заклікаеце заходнія краіны да ўвядзення розных санкцый. У той же час мае суразмоўцы, палітолагі, там, пачынаючы ад Артёма Шрайбмана і працягваючы там пры Германам ды іншыя, яны кажуць, што наўрад ці санкцыі спрацуюць. Ваше меркаванне, ўсё ж такі, на які ўзровень зараз санкцый, ці адпавядае ён вашым запытам і ці спрацуюць яны? Ну, па-першае, хочацца запытацца у вельмі шаноўных палітолагаў, якіх меркаванне я сапраўды уважліва слухаю, і яна для нас таксама з'яўляецца важным. Якія ў нас ёсць інструменты? Калі ў краіне гвалт, калі грамадзяне краіны не маюць права на абарону сваіх правоў, калі адвакатаў пазбаўляюць ліцэнзіі, калі вырокі рашэнні суда выносіцца гэта гады, сёння 10 гадоў пазбаўлення волі, і асоба, чалавек не мае ніякіх інструментаў, каб абараніць сябе перад таталітарным рэжымам. Які інструментарый застаецца ў беларускага народа? Ён, конечно же, ёсць пратэсны, мы пра гэта будзем таксама сёння казаць, але таксама ёсць інструменты міжнароднага ўздзеяння. Гэта, калі хочаце, тэст на таксама для еўрапейскіх структураў, бо Еўрапейскі саюз як моцная арганізацыя, якая дэкларуе сваю моц і сілу, ці гатовая яна пагадзіцца з тым, што ў цэнтры Еўропы у адносінах да еўрапейскага народу ажыццяўляецца гвалт. Кожны дзень. Вось сёння я выступаў перад фракцыяй ліберальных дэмакратаў у еўрапейскім парламенце і прывёў толькі за сённяшнюю раніцу 7 рашэнняў суду у адносінах да мірных пратэстоўцаў, беларусаў, які ўдзельнічалі ў акцыях пратэста за апошнія месяцы. Кожны дзень новыя рашэнні суда, новыя арэшты. Гэта фактычна рэпрэсіі і гвалт адбываюцца кожны дзень. І гэта тэст таксама для Еўрапейскага саюза. Гэта санкцыі, гэта накіраваны не на тое, каб пакараць уладу, ні ў якім разе. Санкцыі як бы маюць на мэце прымусіць уладу змяніць свае паводзіны ў адносінах да народа, змяніць гэтыя паводзіны. І вось яны будуць эфектыўнымі толькі тады, калі яны будуць рэальнымі. Я сёння сказаў гэта еўрапейскім парламентарыям і казаў гэта пазаўчора, што мы не можам быць задаволены сёння палітыка Еўрапейскага саюза, што да ажыццяўлення ціску на нелегітымную ўладу Украіны, якая рэпрэсуе беларускі народ. Мы кажам пра тое, што яны павінны выкарыстаць максімальна магчымы інструментарый дзеля таго, каб змяніць паводзіны ўладу ў адносінах да беларусаў. Вось гэта тэст для еўрапейскай дэмакратыі таксама. Так што санкцыі не будуць мець выніку, калі іх не будзе, а сёння іх няма. Мы павінны зразумець, што тое, што эканамічная сітуацыя, якая склалася ў Беларусі, гэта менавіта вынік бяздзейнасці ўраду, немагчымасці, калі яны не маюць фактычна ведаў, як выйсці з гэтай крызіснай эканамічнай сітуацыі. Санкцый эканамічных няма. Так што ўсё гэта яшчэ наперадзе. 4-й пакет санкцый Еўрапейскага саюза, ідзе вялікая дыскусія на гэтай конт, і мы спадзяемся, гэта ўсё ж таки аўтаномнае рашэнне Еўрапейскага саюза і краін удзельнік ЕС, што ён будзе прыняты. Злучаныя Штаты Амерыкі абмяркоўваюць гэты інструментарый. Будзем глядзець на развіццё падзей. Конечно, будзем таксама апеляваць для міжнароднай супольнасці.
Дарэчы, пра чацвёрты пакет санкцый, нешта вот вельмі цяжка ён ідзе, і мы прыгадваем сітуацыю з трэцім пакетам, з якога нечакана невядомымі сіламі былі выкрасленыя пэўныя людзі і структуры. Як вы думаеце, ўсё ж такі, што чакае гэты чацвёрты пакет, і ці прыслухаюцца да вас і увядуць сапраўды нейкія такія больш сур'ёзныя санкцыі? Я якраз сёння прыводзіў прыклад еўрапейскім дэпутатам, што яшчэ напрыканцы лістапада была прынята адпаведная рэзалюцыя еўрапейскага парламента, у якой было сказано, што еўрапейская камісія павінна ажыццявіць вельмі канкрэтныя дзеянні, скіраваныя на тое, каб павялічыць ціск на нелегітымныя ўлады Беларусі у сувязі з масавымі рэпрэсіямі ў адносінах да беларусаў. І я паставіў пытанне перад еўрапейскімі парламентарамі, але на гэтае пытанне павінны адказаць самі еўрапейскія парламентарыі і чыноўнікі. Ці сапраўды выкананы гэтая рэзалюцыя еўрапейскага парламента? І адным з адказаў, конечно, мог бы стаць чацвёрты пакет санкцый Еўрапейскага Саюза у адносінах да нелегітымнай улады у нашай краіны. Я перакананы, што такі чацвёрты пакет санкцый з'явіцца. Дарэчы, вот калі кажам пра санкцыі, вельмі так даволі пераканаўча звяртаюцца прадстаўнікі дэмакратычных сіл да кіраўніцтва кампаніі Яра, каб яна нейкім чынам з Беларусь-Каліем сваю працу альбо супыніла, альбо адказала далучылася да санкцый. Але учора, не далей як учора, адзін з лідараў незалежных прафсаюзаў Александр Ярашук выступіў супраць вось гэтага перапынення супрацы Яры і Беларусь-Калія. Якое ваше стаўленне? Вот ці былі здзіўленыя вы такой пазіцыяй спадара Ярашука? Не, я не быў здзіўлены. Гэтую пазіцыю ён захоўвае на працягу апошніх месяцаў, і тое, што не адбыліся канкрэтныя дзеянні з боку Яры, менавіта гэта была пазіцыя, абумоўлена пазіцыяй Конфедерацыі, асабіста Александра Ярашука. Ён мае права на гэты пункт гледжання. Гэта нармальна, калі мы по-рознаму ацэньваем сітуацыі, прапаноўваем розныя інструменты. Мы прытрымліваемся менавіта сумеснай пазіцыі з страйкавым камітэтам Беларусь-Калія, з тымі, хто удзельнічае ў страйку, тымі, хто церпіць рэпрэсіі, з тымі, хто ў нядзелю затрымліваўся у Салігорску, тых, каго збівалі у міліцыі. Мы разам менавіта з гэтымі рабочымі, з гарнікамі. Дарэчы, у нас кожны дзень з імі зумы, і учора таксама адбылася дыскусія. Так што мы на баку менавіта рабочых, і з гэтага будзем зыходзіць. Мы лічым, што гэта адзін з інструментаў не санкцыйны, а менавіта эканамічнага ціску на ўлады. Бо рабочыя пытаюцца на сённяшні дзень, ці ёсць іншыя інструменты, ці існуюць іншыя магчымасці прымусіць кіраўніцтва завода, прымусіць нелегітымную ўладу змяніць стаўленне да рабочых прадпрыемства Беларусь-Калій. Не, адказ абсалютна адназначны. Нема іншых інструментаў. Ці ёсць іншыя інструменты прымусіць Лукашенка выпусціць усіх палітычных вязняў, прыцягнуць да адказнасці тых, хто вінаваты ў забойствах, у рэпрэсіях, у гвалце ў адносінах да беларусаў? Не існуе. Таму і мы падтрымліваем гэтыя падыходы і страйкавага камітэту, і мы будзем праводзіць вельмі актыўную працу з кампаніяй Яра. Я накіраваў 2 лісты у адрес генеральнага дырэктара, адбыўся зум страйкавага камітэта з генеральным дырэктарам Яры ў панядзелак. Я ведаю, што яны накіроўваюць місію экспертам бліжэйшым часам. Мы ведаем факты парушэння правілаў аховы працы на Беларусь-Каліі. Мы ведаем шмат фактаў, яшчэ раз паўтаруся, затрыманняў. Адзін з членаў страйкавага камітэта пазбаўлены свабоды, ён знаходзіцца ў турме на 3 гады. Так што такіх фактаў шмат. І мы спадзяемся, што менавіта Яра будзе выконваць свой этычны кодекс, бо адпаведнасці з кодексам этыкі Яра не можа ажыццяўляць кантакты эканамічнымі з прадпрыемствамі, дзе
парушаюцца правы чалавека. Дарэчы, гэта таксама вельмі цікавы прыклад, бо у еўрапейскім парламенце быў прыняты законапраект, у адпаведнасці з якім прадпрыемствы, якія дзейнічаюць на тэрыторыі членаў Еўрапейскага Саюза, не могуць ажыццяўляць эканамічнае супрацоўніцтва з кампаніямі, у якіх ажыццяўляецца менавіта парушэнне правоў чалавека. На падставе гэтага агульнага дакумента Еўрапейскага парламента плануецца прыняцце нацыянальных законаў. Мы ведаем, што зараз працуюць над гэтым Германія, Аўстрыя, шэраг іншых краін. Так што перспектывы ў рэжыму няма, бо все гэтыя кампаніі будуць вымушаны перапыніць адносіны з беларускімі прадпрыемствамі, дзе парушаюцца правы чалавека. Гэта не з'яўляецца нашай мэтай. Мы яшчэ раз скажам: перапыніце рэпрэсію ў адносінах да беларусаў, перапыніце гвалт, перапыніце іх звальняць, збіваць, узбудзіце крымінальныя справы. І гэтыя механізмы не трэба будзе выкарыстоўваць. Не, Лукашенко стаіць на сваім. Ён будзе рэпрэсаваць людзей, ён будзе караць людзей і праводзіць гэтую палітыку масавых рэпрэсій. Ось наши слухачы згодныя з вами. Табал Дымы піша: калі б санкцыі не працавалі, не было б такой гістарычнай петыцыі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Да вясны маецца на ўвазе не толькі сітуацыя з праваабарончым цэнтрам «Вясна». Дарэчы, ведаеце, што крымінальную справу распачалі, і там ужо невядома, чым гэта ўсё скончыцца, але да вясны такой палітычнай. Наши слухачы, гледачы задаюць пытанне: ці прадумваеце вы ўжо зараз стратэгію па мясцовых выбарах? Як показала практыка прэзідэнцкай кампаніі, байкот любых выбараў — гэта не лепшы варыянт. Як мінімум доказы фальсіфікацый патрэбна збіраць. Вось бачыце, мы з вами планавалі пагаварыць пра ваше бачанне пратэснай вясны, а людзі вот ўжо арыентуюцца і хочуць ваше меркаванне даведацца наконт мясцовых выбараў, якія ўсё ж таки не вясной, а значна далей. Гэта што, страта нявер'я? Ну вот ужо тут 3 пытання ў адным атрымліваецца. Не, гэта не страта нявер'я, гэта абсалютна нармальна і натуральна. Гэта тактыка, стратэгія дзеянняў, крок бай крок, степ бай степ. Мы разумеем, што галоўнай нашай мэтай з'яўляецца весна 2021, змена рэжыму ў Беларусі і пачатак пабудовы новай дэмакратычнай Беларусі. І ў новай дэмакратычнай Беларусі будуць выбары. Дэмакратычныя, мясцовыя, парламенцкія і прэзідэнцкія выбары. Так што да выбараў трэба рыхтавацца. Калі мы не атрымаем гэтага выніку, але я спадзяюся, все ж таки ён будзе станоўчым, то ўсё роўна выбары будзе праводзіць рэжым. Таму і мы да гэтага таксама павінны быць падрыхтаваны. Так што мой адказ адназначны. Так, мы ўжо рыхтуемся. Рыхтуюцца дэмакратычныя сілы Беларусі. Для нас гэта будзе таксама вельмі важным. І ў сітуацыі новай дэмакратычнай Беларусі, і, на жаль, калі рэжым яшчэ будзе трымацца на тэрыторыі нашай краіны. Такім чынам, ўсё ж таки, якой вам бачыцца вясна? Таму што людзі пытаюцца, ўсё ж таки, як вам бачыцца, ці прапрацоўваюцца нейкія негатыўныя варыянты развіцця сітуацыі, што, маўляў, не выйдуць людзі вясной на масавы пратэст? Ведаеце, мне сёння вось ноччу некак прыйшлі думкі, я, можа, хацеў бы падзяліцца некаторымі з іх, я занатаваў, і, ну, можа, ўсё, можа, чытаць не буду, гэта не было б неправільна, але некалькі словаў з гэтага. Ну, вот кто-то смотрит сериал, а кто-то пишет сценарий 2 серии. 1 серия уже была в прошлом году. Сейчас начинается 2 серия. Вот и господин Лукашенко, его свора со звездами на кителях, которые он раздает просто как звездопад людям, которые не заслуживают носить не только погоны генералов, они не заслуживают иметь звание офицера. Они уже только зрители этого сериала. А белорусский народ, пусть еще не режиссер, будем откровенны, но точно главный герой. И я убежден, что надпись «Конец» в вашем фильме, Александр Григорьевич, «Последний диктатор Европы» неминуемо. И, конечно, мы сегодня должны понимать, что только от нас зависит наше будущее и будущее нашей страны. Здесь, сегодня и сейчас. И весна 2021, она наступает.
Мы можем посмотреть с вами в окно, улыбнуться солнышку, которого будет все больше и больше над нашей страной. Весна наступает. И я, конечно, хотел бы обратиться ко всем тем, кому неравнодушна наша страна, Республика Беларусь, что, возможно, мы будем готовиться с вами к самым важнейшим событиям в нашей жизни, которые наступят этой весной. И я хотел бы обратиться всем, кто может сегодня, кто имеет в себе волю, силы, действовать в меру своих сил и возможностей. Безопасно, но мощно. Безопасно, но результативно. Безопасно, но прямо в цель. Важно объединяться и действовать. Нам нужно собрать волю в кулак. Мы сильнее его. За нами сила правды и добра. Владислав Освальд, ці разумее спадар Латушка, што Расія не праглыне рэвалюцыю ў Беларусі? Ці гатова апазіцыя да паўтору украінскага сцэнару? Я все ж таки прытрымліваюся падыходу і лічу, што украінскі сцэнарый не будзе мець месца на тэрыторыі Беларусі, што хутчэй за ўсё зараз рэалізуецца сцэнарый, не хутчэй за ўсё, рэалізуецца сцэнарый мягкай экспансіі, рызыкі палітычных стратаў, знешнепалітычных стратаў, унутрыпалітычных стратаў для Расіі, яны даволі вялікія, таксама эканамічныя вынікі ад такой экспансіі будуць вельмі моцнымі, магутнымі для Расіі. І тое, што мы пачулі з вуснаў некаторых лідараў Расіі, што беларусаў як бы няма выбару, яны павінны быць з Расіі, што павінна быць уведзена адзіная валюта. На жаль, палітыкі ў Расіі не разумеюць, што сацыяльна-грамадскай базы для менавіта сённяшніх такіх крокаў у Беларусі няма. Яна, напэўна, зменшылася. Калі б яшчэ год таму назад Расія хацела бы рэалізоўваць сцэнарыі, накіраваныя на аб'яднанне, то патэнцыяльная сацыяльная база была бы больш значная. Зараз она зменшылася. Чаму? Таму што пасля гвалту, пасля рэпрэсій, пасля забойстваў мы не пачулі з вуснаў палітыкаў, вядучых палітыкаў у Маскве ацэнку гэтым падзеям. І сёння заводзіць рыторыку аб тым, што давайце будаваць саюзную дзяржаву, давайце набліжацца адзін да аднаго. Но мы же яшчэ не так напраўда шчыра не разабраліся. А чаму палітычныя эліты, якія кіруюць у Расіі, не падтрымалі беларускі народ у гэты крытычны момант? Чаму ў гэтай сітуацыі не занялі менавіта бок беларускага народа? Як мы можам верыць, што пасля таго, як будзе пабудавана там нейкі саюз, не толькі на паперы, а больш глыбокі, беларусы паверыць у гэта? Па-першае, усе пытанні паказваюць, што няма такой базы сёння. У беларусаў няма гатоўнасці рабіць геапалітычны выбар. Гэта не будзе сітуацыі, калі 90% беларусаў прагаласуюць за саюз Расіі. А калі ўжо няма 90%, то і гэтыя сцэнары, яны ўсе нерэальныя, яны настолькі рызыкоўныя, што Расія на рэалізацыю гэтых сцэнароў не пойдзе. Так што будзе хутчэй за ўсё, калі не зменіцца Лукашенко пры ўладзе, калі мы яго не зменім пры ўладзе, будзе мяккі сцэнарый экспансіі. Мы звыклі ўжо да таго, што там, скажем, Цыпкалу, Бабарыку, нават Ціхановскую вінавацілі ў сувязях з Крамлём, што яны там стаўленікі Газпрома, ФСБ і гэтак далей. Але сёння чытаю ад Зянона Станіславовича, што, аказваецца, і вакол Паўла Латушкі, а можа і ён сам, нейкі такі пракрэмлёўскі агент. Бачылі сённяшні допіс аб гібрыдах? Не бачу. Зенон Станіславович сказаў пра мяне гэта яшчэ ў жніўні 2020 года. Я не хацеў бы гэта просто каментаваць. Добра, тады іншы варыянт. З павагай, бо я не буду каментаваць гэта толькі з аднаго боку, з павагай да таго, што ён зрабіў дзеля таго, каб Рэспубліка Беларусь стала незалежнай краінай. І на гэтым я пастаўлю кропку. У працяг пытаюцца наши слухачы на тэму ваших перамоваў з лідарамі Еўрапарламента, Еўрасаюза. Ці абмяркоўвала НАУ з кіраўнікамі краін ЕС пытанні масавай міграцыі беларусаў у выпадку ўзмацнення генацыда з боку ўладаў?
Ну, народное антикризисное управление, наша дипломатичная служба, якая дзейнічае и складаецца з профессийных дипломатов, мы проводим рабочие контакты. То есть мы не выходим на вышэйшы палітычны ўзровень. Это прерогатива Светланы Тихановской, лидера беларускага як бы руху дэмакратычнага выбараў, якія адбыліся ў мінулым годзе. Але мы праводзім вельмі шмат контактаў на ўзроўні амбасадараў, на ўзроўні чыноўнікаў Еўрапейскай камісіі, дыпламатаў, намеснікаў міністраў, міністраў замежных спраў. Гэтыя контакты еўрапейскіх парламентарыяў, нацыянальных парламентарыяў, і гэтыя контакты штодзённыя. І, безумоўна, гэтае пытанне мы таксама ставілі. Вось наконт гэтых пытанняў пытаюцца ў нас усё ж такі вельмі непакояцца гледачы, слухачы, увогуле беларусы, што нібыта ёсць нейкая, ну я не ведаю, там непаразуменне, іншыя называюць гэта раздраем паміж офісам Светланы Тихановскай і там, скажем, НАУ, іншымі структурамі і люди, вот я просто процитую конкретно, як пишут, ці памылкай старой апозіцыі і галоўная рыса Лукашэнкі недамоваздольнасць. Зараз з'яўляюцца занадта шмат чутак аб цёрках і разнагалосіцах паміж НАУ, КС і камандай Тихановскай. Для нас, людзей унутры Беларусі, вельмі важна, жыццёва неабходна ведаць. Все вы гэта один кулак. Першае, другое, все вы гэта хто? Бо з'яўляюцца і адцягваюць нашу увагу нейкія структуры, якія размываюць павестку і плодзяцца як грыбы. Так што ж, вот ёсць гэты раздрай ці нема? Ну, я, правда, стаміўся уже адказваць на гэтае пытанне, але, зразумела, вы маеце права яго паставіць. І я на пачатку, калі мы гаварылі пра праект, ініцыятыву с чыноўнікамі, я ўспамінаў, што працуюць разам структуры Народнае антыкрызіснае ўправленне, ініцыятыва «Честные люди», штаб Светланы Тихановскай. Сёння я пачуў тое самае з вуснам Светланы Тихановскай, Валерыя Кавалеўскага, які таксама агучылі, што мы працуем сумесна з Народным антыкрызісным управленнем. І гэта сапраўды сумесныя праекты. Мы працуем сумесна па пытаннях санкцыйных, у нас створана адпаведная група, па эканамічных пытаннях у нас створана адпаведная група, па іншых накірунках. Гэта ўсё натуральна, і з іншага боку і натуральным з'яўляецца нармальным працэс, калі у нас ёсць розныя ацэнкі на нейкія дзеянні, планы, падыходы. Гэта нармальна ў дэмакратычным грамадстве, калі мы дыскутуем, але нас аб'ядноўваюць адзіныя мэты, і мы мэтанакіравана разам, яшчэ раз падкрэслю, разам ідзем да дасягнення гэтых мэтаў. Менавіта рэжым зацікаўлены ў тым, каб паўставалі тыя пытанні, каб ставіліся пытанні пра раскол, каб іх укидывали ў інфармацыйную прастору. Ну, давайте не будем просто купляцца на гэта. Зразумела, яшчэ раз, это як у сям'і. Ёсць складанасці, ёсць моманты, калі ўсё добра, лепш, трошки, ну, ёсць непаразуменне. Ну, я практычна там кожны дзень, другі дзень са Светланай Тихановскай на сувязі, таксама члены Народного антикризисного управления с коллегами со штаба Светланы Тихановской, с координаційным советом. То есть есть розныя падыходы. Ну, вось як мы казалі про ситуацию с Ярой. У Александра Ярошука есть свой падыход, у нас іншы падыход, и мы будем отстаивать свою позицию. Это нормально. Згодны. Василенко, вялікі дзякуй Пал Палычу за вашу пазіцыю і працу, падтрымліваем НАО. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Василенко. Гэта імя или нікнейм? Ну, гэта такі нікнейм, магчыма, і імя. Вельмі шмат падзякаў. Воклічы «Жыве Беларусь», ну, будзем спадзявацца, жыве і будзе жыць надалей. Вельмі такі выбуховая была інфармацыя, якую вы агучылі пра заробкі ў капертах. Ну і я думаю, што вы бачылі пра тое, як адрэагавала афіцыйная дзяржаўная прапаганда на гэтыя вашыя заявы. Асноўны месседж такі быў: а што ж гэты вот латушка, калі яму гэтыя каперты давалі з грашыма, браў і маўчаў, а зараз загаварыў.
Вот что-нибудь яшчэ цікавага такого про гэтую сітуацыю раскажаце, бо тут хадзілі шмат чутак не толькі про гэтыя каперты з еўрамі для вышэйшых чыноўнікаў, але і там для самых прасунутых, скажем, супрацоўнікаў тэлебачання і гэтак далей. Наколькі гэта пашыраная была сітуацыя? Гэта вельмі шырокая сітуацыя, якая датычна чыноўнікаў высокага і вышэйшага ўзроўня. Гэта таксама існавала і на тэлебачанні, гэта існавала і ў сістэме праваахоўчых органаў. І менавіта пытаюцца, чаму раней браў, сёння маўчыш. Ну добра, буду маўчаць, не буду казаць. Я прызнаўся да гэтага. Гэта правильно? Правильно. Я сказал, что я буду готовы заплатить у новой Беларусі податок с гэтага. Я подтверждаю, я заплачу гэты податок. У нас фактычна гэта росквіт гэтай зарплаты у конвертах. І менавіта про гэта сказал сам Лукашенко. І ён сказал, что за гэта павінна быць, цитирую, жесточайшее наказание. Так вот, я предлагаю Александру Григорьевичу зайти в резиденцию на Карла Маркса, 38, на 3-й этаж, там, где находится бухгалтерское управление, главного финансового управления, управление делами президента Республики Беларусь. И именно обратиться в тот кабинет, где в конвертах выдают заработную плату всем чиновникам высокого и высшего уровня. И вот давайте, может быть, если вы не в курсе этого были, Александр Григорьевич, я сожалею, вы всегда говорили, что вы все знаете о том, что происходит в вашей, в кавычках, стране. Так, может быть, давайте начнем с управления делами, привлечем к ответственности руководство управления делами за то, что оно без вашей воли выдает эту зарплату в конвертах. Или тех лиц, которые вдруг себе решили из бюджета, а может быть из других источников, паковать это в конвертики, давать ведомость под роспись. Это же все под роспись делается. Так что если вы не знаете, ну так наведите порядок. Если знаете, так что ж вы угрожаете другим? Так что, ну, к сожалению, это факт, да, действительно имеющий место. Но вот как вот, опять же, двуличие вообще в этой ситуации? Угрожать другим, что они будут отвечать, а рядом с ним, прямо с его согласия происходит нарушение законодательства, а про это молчать. Это, кстати, вот и вопрос к резиденциям. Вот сегодня, я, кажется, услышал, если кто-то найдет дворец Лукашенко, поезжайте и заселяйтесь. Ну, я бывал в Белом доме, бывал в Кремле. Кстати, эти объекты, официальные резиденции глав государства, открыты для посещения. Так что я вот обращаюсь к Александру Григорьевичу. А давайте откроем для посещения 15 резиденций, ваших резиденций. И перечисляю. Первое. На Карла Маркса в Минске 5-й этаж. Весь этаж для нелегитимного президента. Ну, вообще вся это здание называется резиденция президента. Второе. Дворец независимости в Минске, который мы все знаем. Кстати, интересно, что там 50 тысяч квадратных метров, а находится только один человек. Александр Лукашенко. Ну нет, я ошибаюсь, там еще двое. Это первый помощник Латышонок и пресс-секретарь, который любит Масанду. 50 тысяч квадратных метров для одного человека. Третье. Восковой переулок в Минске. Когда-то был там на докладе. Четвертое. Резиденция в Дроздах. Пятое. Острашицкий городок. Шестое. Резиденция в Заславле. 7-я и 8-я резиденция в Беловежской пуще. Историческая, известна нам всем. И новая. 9-я резиденция на Брославских озерах. Не из-за нее ли пытался покончить жизнь самоубийством бывший первый заместитель управляющего делами президента Дозоров? И, кстати, если я не ошибаюсь, и Корбут, управляющий делами, потерял должность в связи с тем, что она была заснята или там были хищения. 10-я резиденция в Ляховиче в Гомельской области. 11-я резиденция – это семейный домик, который мы все с вами видели, когда Аскерзаде записывала интервью для телеканала «Россия» не так недавно. 12-я резиденция в Шклове, целых 3 дома. 13-я резиденция в Сочи, не так давно, там отдыхали. 14-я резиденция, Витебская городская. Ну, может быть, ее продали, не знаю, но точно знаю, что она таковая была. И 15-я резиденция в Москве, бесхозная, уже 10 лет. Но она вас не устроила, потому что там слишком много пробок. Народные деньги выкинуты на ветер. А сколько стоит охранять эти резиденции? Убирать, платить за свет, за коммунальное обслуживание.
Вот, вы знаете, общество должно знать о таких резиденциях, потому что в нормальном государстве, когда тратятся бюджетные деньги на одного руководителя, на одного 15 резиденций, общество должно об этом знать. Я думаю, что один из известных каналов, надеюсь, что в ближайшее время расскажет об этом. И действительно ли, надо ли для 9-миллионной страны, кстати, вот Лукашенко всегда хвастался, что он хотел, чтобы в Беларуси было больше белорусов. Так вот, за его правление с 10 миллионов население уменьшилось до 9 миллионов. Так вот, надо нам для 9-миллионной страны 15 резиденций главы государства. Это ж сколько можно было построить детских садов? Сотни? Больниц районных? Десятки? Так вот, давайте пустим людей на экскурсии. Пускай они посмотрят эти 15 резиденций. Я назвал их месторасположение. Нужны адреса? Ну, наверное, тогда опубликуем адреса. Ну что ж, я думаю, белорусам не нужен такой президент. Было б цікава і адресы пачуць. Дарэчы, вось такое цікавае пытанне задаюць, не ведаю, наколькі вы ў курсе. Ці ўваходзіць Павел Павлович у кааліцыю дэмакратычных лідараў па падрыхтоўцы плана ка дню X, які анансавала Карач? Мы знаходзімся ў кантакце, зразумела, што камунікуем на гэты конт. Гэты план X, ён у рамках агульнага плана перамогі і стратэгіі, якія было прынята штабам Светланы Ціхановскай, плана дзеянняў народнага антыкрызіснага ўправлення. Так што да гэтага дня X мы таксама будзем рыхтавацца. Пытаюцца пра ваши асабістыя, а можа быць і не толькі асабістае, ваше бачанне, ці магчыма і як лепей сёлета адзначыць 25 сакавіка, Дзень волі. 25 сакавіка, Дзень волі, Беларуская Народная Рэспубліка. Дзякуючы ёй пазней паўстала Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка, але прапаганда Лукашэнкі заўсёды забывалася пра гэтую важную гістарычную падзею для беларускага народа, для гісторыі Беларусі. І гэта вельмі важны дзень для ўсіх беларусаў, якія шануюць нашу незалежнасць, нашу гісторыю, верыць у яе будучыню. Таму кожны з нас можа адзначыць па-рознаму. Зразумела, што гэта павінны быць акцыі навідавоку, але акцыі бяспечныя. Трэба выкарыстоўваць максімальна сімволіку, размяшчаць яе, прадстаўляць яе, рабіць нейкія нестандартныя крэатыўныя крокі, але зразумела, каб гэта было бяспечна. Бо мы бачым, як рэжым, як сістэма, як сілавы апарат рэагуе на ўсё гэта. Але мы павінны разам адзначыць наш Дзень волі, бо гэта наша воля, гэта наша свабода. І гэта тое, што нам патрэбна сёння як ніколі. Вельмі уразіла наших слухачоў ваш расповед пра рэзідэнцыі. Юрась Чорны, трэба здымаць фільмы пра палацы і паказваць відэо. Ірына Сантарович, апублікуйце адрасы, абавязкова праверым. Сергей Пан. Мы усе адрасы яшчэ не ведаем, давайте так, напэўна, пастараемся сабраць. Некаторыя з іх ужо публікаваліся ў інтэрнэце. Конечно, там у Ляхавічах адрес там у лесе, да, цяжка можа знайсці. Хаця зараз Google Map у дапамогу, і я думаю, што мы можам знайсці. Але больш, зразумела, мы ведаем. Да. Сергей Пан піша: у Сочы вельмі казырная рэзідэнцыя з дуба. Відаць, Сергей Пан... У Москве таксама вельмі вялікі будынак рэзідэнцыі. Я, дарэчы, хацелі прадаць, бо я казаў, што яна яму не спадабалася. Там сидела служба бяспекі прэзідэнта, ахоўвала 24 гадзіны, 7 дзён у нядзелю, у тыдні, і колькі сродкаў на гэта выкарыстоўвалася, але не спадабалася спадару Лукашэнку. Яшчэ одну... Да. Выдаткавана. Яшчэ одну тэму, якую мы планавалі з вами закрануць, гэта ціск на рэжымы, на Лукашэнку праз банкі. Маецца на ўвазе дзяржаўныя аблігацыі і карэспандэнцкія рахункі. Што наконт гэтага робіць НАУ, і ці можна знайсці сапраўды нейкія замежныя рахункі Лукашэнкі? Як пра палац ён даўно казаў: знойдзеце недзе там грошы Лукашэнкі за мяжой, забірайце. Што тычыцца грошаў, мы ведаем, што ў рамках акта аб дэмакратыі адпаведным службам
Злучаных Штатаў Амерыкі і дзяржаўнаму дэпартаменту ЗША кангрэсмены далі даручэнне шукаць гэтыя сродкі. На жаль, конечно, у нас, можа, такіх магчымасцяў няма, уже будзем рэалістамі, будзем рэальна ацэньваць нашыя магчымасці, але зразумела, што такія дзеянні мы таксама ажыццяўляем. Наступнае, што тычыцца еўрабондаў, гэта адзін з важнейшых накірункаў, па якім мы працуем апошніх некалькі месяцаў. Я думаю, што вы бачылі шмат паведамленняў на гэты конт. Гэта праца перадусім з 3 банкамі: Райфайзенбанк, Сітибанк і Сосіте Женераль, і таксама з інвестфондамі, якія пазней набылі еўрабонды. Як мы атрымліваем зваротную сувязь, некаторыя з іх ужо пазбавіліся, прадалі еўрапейскія бонды Беларусі. Гэта швейцарскія банкі, дацкі банк. Мы, дарэчы, паставілі гэта пытанне ў эканамічную прэсу, у буйныя выданні, якія асвятляюць эканамічную дзейнасць у розных краінах, на еўрапейскіх фінансавых рынках. І пра гэта ўжо напісалі артыкулы, і бліжэйшым часам з'явяцца яшчэ новыя і дацкія СМІ, і шведскія, і Великабритании, и Германии. Учора у меня было интервью для австрийских сродкаў масавай інфармацыі. Гэта такі складаны працэс, але у нас працуе прафесійная група міжнародных адвакатаў. Гэта нашыя беларусы, грамадзяне нашай краіны, якія пражываюць за мяжой. Эканамічная служба Народнага антыкрызіснага ўправлення, сумесна, дарэчы, і са штабам Светланы Ціхановскай, з Алесем Алікновічам. Так што мы тут спалучаем нашыя магчымасці і працуем на гэтым накірунку. Мы яшчэ раз падкрэсліваем, што гэта не адпавядае іміджу еўрапейскіх фінансавых інстытутаў, банкаў і інвестыцыйных фондаў. Гандляваць еўрапейскімі аблігацыямі ад Беларусі, калі ў Беларусі рэпрэсуюць людзей, калі яны былі выпушчаны ў той час, калі ўжо ў турме знаходзіліся Сергей Ціхановскі, Віктор Бабарыка, шмат хто з актывістаў напярэдадні выбараў 9 жніўня. І ў гэты момант быў ажыццёўлены выпуск аблігацый еўрабондаў ад імя Беларусі. Гэта недапушчальна, і гэта наша прынцыповая пазіцыя. Мы будзем дабівацца ад еўрапейскіх банкаў. Зразумела, гэта яны будуць прымаць гэтае рашэнне, але мы будзем дабівацца, каб яны публічна гэта прызналі. І наступнае, каб Міністэрства фінансаў перастала гуляцца з продажу еўрабондаў на фінансавых рынках у бліжэйшай перспектыве, пакуль у Беларусі будуць рэпрэсіі. Яшчэ раз, да ўсіх тых беларусаў, якія, можа, не разумеюць нас, нашы дзеянні ў гэтым накірунку, да ябацек, да ўсіх, хто сумняваецца, трэба зразумець, што мы павінны гэта рабіць, бо фактычна гэтыя сродкі рэжым выкарыстоўвае на пабудову турмаў, на рэпрэсіі, на следчыя ізалятары, на тое, каб судовая сістэма працавала як машына. Фактычна рэжым узмацняецца дзякуючы гэтаму, і мы не можам да гэтага пазволіць. Як толькі ён перапыніць рэпрэсіі у адносінах да Беларусі, як толькі ён звольніць людзей, як толькі будуць апраўданы ўсе тыя, хто былі па неправасудных рашэннях суда прызнаныя вінаватымі, вось тады перапыніцца гэтыя дзеянні. Бо ці ёсць у нас іншыя інструменты? Ёсць. Гэта выходзіць на вуліцы. Гэта вялікая рызыка. Мы будзем выходзіць, але гэта вялікія рызыкі. А гэта дадатковы інструмент. Улада нас змушае яго выкарыстоўваць. Наталья, Павел Павлович, мы вас обожаем. На иврите ник Павел Павлович классный. Ну и у працяг такого обожання пытанне ад Паўлюка Печанько. На якой пасадзе вы сябе бачыце ў Новай Беларусі? Прэм'ер-міністр, кіраўнік МЗС ці, напрыклад, ізноў міністр культуры? Я вельмі люблю культуру, безумоўна. Гэта такі быў выклік для мяне асабіста, праца міністрам культуры ў тых умовах, якіх прыходзілася працаваць, калі неаднойчы вельмі моцна мяне атакавалі толькі за тое, што я размаўляў па-беларуску, за тое, што мы спрабавалі рабіць дзяржаўна-прыватнае партнёрства і прыцягваць пазаўрадавыя арганізацыі. Я, дарэчы, учора прачытаў пра ліквідацыю галерэі У, і успомніў, што, будучы міністрам культуры, я некалькі разоў наведваў гэтую галерэю.
у рамках розных ініцыятываў. Гэта быў цікавы след. Зразумела, я не буду, можа, тут аналізаваць усе ваши прапановы. Я скажу так, я просто хочу, каб у нас была дэмакратычная, свабодная, вольная, незалежная Рэспубліка Беларусь. І кожны чалавек, які мае патэнцыял, мае энергію, мае здольнасці, ці маю я, будуць ацэньваць іншыя, будзе мець права самарэалізавацца ў палітычнай, дэмакратычнай сістэме. Я за тое, каб стварыць такія умовы. І зразумела, і будуць і ў мяне магчымасці. Зразумела, я ўжо палітык, я буду ў палітыцы. Але вось наша глядачка пад нікам Зоя настойвае, што вам ўсё ж таки трэба найперш вярнуцца на пасаду міністра культуры, цытую, каб выправіць тую шкоду, якая у час вашага кіравання гэтым міністэрствам была нанесена беларускай культуры і рок-музыцы найперш. Ну, я патлумачу, пра што ідзе гаворка. Пал Палыч ужо казаў пра тое, што да, сапраўды, калі ён быў міністрам культуры, былі складзеныя так званыя чорныя спісы музыкантаў, склала іх спадарня Дрыга. Але па шчырасці, Пал Палыч, але ж вот, ну, склала яна, але без вашай подпіса на гэтым спісе ён бы далей не пайшоў бы? І не было ніякага подпісу, так што давайте уже правду казаць. Той, хто ведае, можа пацвердзіць у Міністэрстве культуры. Гэты людзі, дарэчы, зараз рэпрэсаваны за тое, што яны выказаліся супраць гвалту. Ніякага подпісу не было. Гэты ліст быў раздадзены на нарадзе ў Радзькова, першага намесніка кіраўніка адміністрацыі, усім міністрам сацыяльнага блоку, у тым ліку і міністру інфармацыі, міністру спорту і турызму. Таксама быў ён перададзены кіраўнікам дзяржаўных тэлеканалаў. Адразу мне это выклікала абурэнне, і адразу я пачаў выступаць супраць гэтага ліста. Зразумела, не заўсёды я мог рабіць гэта публічна, але падчас нарады з таленавітай моладзі, на якой прысутнічалі і рэктары наших установ, і бадай жа, ну, можа, 50 студэнтаў ВНУ культуры, я падняў гэта пытанне публічна перад Александром Лукашенко і сказаў аб недапушчальнасці стварэння і існавання чорных лістоў у беларускай культуры і прапанаваў яму адмяніць. Рэакцыя была вельмі жорсткая, вельмі негатыўная. Потом ён трошки сцішыўся і пачаў прыводзіць прыклад Анатолія Ярмоленка, які ў 2000 годзе выступіў супраць яго, але пазней ўсё ж таки зразумеў, што гэта неправільна, і гэтак далей, гэтак далей. Я веду на рэакцыю Наталі Піткевіч, якая выступала з гэты ліст, якая ускочыла і сказала ў кулуарах гэтай нарады, што он себе позволяет, до чего он доходит, как он может ставить такой вопрос. І пазней мяне падтрымліваў вельмі Анатоль Тозік, віцэ-прэм'ер, мы неаднойчы былі ў Радзькова, пазней падыходзілі да Макея, кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, менавіта з тым, каб адмяніць гэты ліст. І, ну, можа, не атрымалася зрабіць гэта адразу, але ўсё ж такі такія крокі былі зроблены, і я расказваў пра сітуацыю ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі, калі Сігаў быў дырэктарам гэтага тэатра, калі групу «Палац» КДБ хацела забараніць менавіта на падставе таго, што яны ў чорным лісце, і тады ў мяне была спрэчка з Зайцевым, я ўзяў адказнасць, канцэрт адбыўся, і гэта пайшлі першыя крокі, калі фактычна ўсіх нам удалося з гэтага ліста забраць. Ну, конечно, можна было зрабіць так, як толькі выдалі гэты ліст, сказаць, все, я падаю адстаўку. Мне двойчы такое было, я расказваў, паглядзіце інтэрв'ю Будкіну, яно было апублікавана ў верасні гэтага года, і там поўнасцю расказ пра ўсю гэту гісторыю. Я не глушу ні на міліметр, ні ў чым. То есть менавіта гэта так і выглядала. Ну так, але сочачы па тым, вот як зараз ізноўку забараняюць, ну, не даюць магчымасці ні здымаць канцэрт, ні праводзіць канцэрт. Такое адчуванне, што наноў вырашылі незалежную беларускую музыку, ну і не толькі музыку, улады, увогуле культуру такую беларусаарыентаваную рэпрэсаваць. Так, сапраўды, гэта жах, і тыя людзі, якія спрабуюць каментаваць Купалаўскі тэатр сёння, яны нібы бачаць толькі вось одну сітуацыю, да, і рэагуюць на одну сітуацыю. Они бачаць на сотні, тысячы прыкладаў рэпрэсій у адносінах да дзеячоў беларускай культуры, якія ажыццяўляе ўлада сёння. Але з другого боку я скажу, што я вельмі ганаруся нашымі беларусамі, якія працуюць у сферы культуры, колькі таленавітых, яскравых, адкрытых
сэрцам і душою людзей сказалі сваю незгоду і стаяць і працягваюць стаяць на гэтай пазіцыі. Я не чуў, не бачу, што хтосьці з іх змяніў свой падыход. І гэта вельмі важна, бо калі менавіта дзеячы культуры, якія працуюць самым галоўным, што ёсць у чалавека, з душой чалавека, якія спрабуюць достукацца да сэрцаў беларусаў, калі яны выступаюць на баку народа, калі яны выступаюць супраць гвалта, гэта сапраўды з'яўляецца вельмі магутным прыкладам і стымулам для ўсіх нас. Ну, але вяртаючыся да гэтых чорных спісаў, конечно, гэта баліць, і гэта зразумела, што былі вельмі цяжкія моманты і ў маёй біяграфіі міністра культуры, калі ўзнікалі вось менавіта гэтай супярэчыні, калі прапанавалі забараніць спектакль «Немой» у Купалаўскім тэатры, адмяніць, і тады я падаваў адстаўку, на гэтай нарадзе было 5 чалавек у адміністрацыі прэзідэнта. Гэта пытанне ў тым, што можа зрабіць адзін міністр культуры ў сістэме такога ціску, дыктатуры, наколькі ён здольны адстаяць нейкія інтарэсы. Я стараўся, наколькі гэта магчыма, гэта рабіць. Штосьці ўдалося, штосьці не. Я расказваў такую гісторыю, што калісьці мне на стол паклалі дакумент сакрэтны, ён быў, можа, на 5, там, не памятаю, сторонак, пералік усіх дзеячоў культуры, якіх трэба звольніць з працы у сувязі з тым, што яны выступаюць супраць улады. Некаторыя прозвішчы я памятаю да гэтай пары. Это не быў чорны спісак, гэта іншы дакумент. Што я зрабіў у гэты момант? Я паклаў гэты ліст перад сабой, паставіў подпіс «Латушка» і вярнуў. Я не зрабіў ніводнага кроку. Гэты ліст пайшоў у архіў. Крыху, можа быць, у бок, але таксама на тэму культуры задаюць пытанне. Спадар Павел... Не подпіс, а распісаўся, каб зразумелі добра, што я просто, ведаць, калі азнаямленне з дакументам ідзе, просто ў версіі там ставіш, што ты азнаёмлены з дакументам і вярнуў яго ў архіў. Ну да, зразумела. Не візу паставіў, што да выканання, а што азнаёміўся. Спадар Павел, калі ўсё атрымаецца, то як нашыя лідары плануюць адраджаць беларускую мову? Гэта вельмі важнае пытанне. Уявіць сабе існаванне незалежнай краіны без мовы, нашай беларускай мовы немагчыма. Гэта вельмі важны фактор узмацнення нашай незалежнасці, разуменне, што мы з'яўляемся нацыяй, беларускай народам. Зразумела, што гэта трэба будзе рабіць. Гэтыя крокі трэба будзе рабіць, але я думаю, што галоўнае што мы павінны зрабіць, гэта такая грамадская адукацыя, я бы сказаў. Калі мы больш будзем разумець важнасць беларускай мовы для беларускага грамадства, для нашай дзяржавы, і гэта могуць быць разнастайныя накірункі і дзейнасць сродкаў масавай інфармацыі, і у школах, і выданне кнігаў, гэтак далей. Гэта не павінна быць так вось з аднаго дня, знянацку. Гэта трэба будзе рабіць, каб першае, хаця ж бы было разуменне роўнасці і з рускай мовай, бо сёння у нас іншая сітуацыя. Беларуская мова як бы з'яўляецца апазіцыйнай мовай. Я чытаў такія даследаванні ірландскія, калі працаваў міністрам, ездзіла група спецыялістаў, што менавіта галоўная праблема для нас, і там гэта таксама пісалася пра Ірландыю, моўная, што трэба вывесці беларускую мову са статуса апазіцыйнай мовы ці палітычнага складніка, як бы такой супрацьстаяння. Калі будзе дэмакратычная Беларусь, то, па-першае, беларуская мова перастане быць апазіцыйнай, яна не будзе нейкім палітычным інструментам, гэта будзе ўжо іншая натуральная сітуацыя. І вось тут мы ўключаем усе механізмы грамадскія, сацыяльныя, падтрымкі дзяржавы, выводзім беларускую мову на роўны статус, а пазней ўжо мы можам ставіць пытанне і шырэй, і пытанне дзяржаўнай мовы, і гэта, дзяржаўная мова на зараз ідзе, павышэнне статуса як дзяржаўнай мовы, але гэтае рашэнне павінна прымацца менавіта і выключна толькі грамадствам. Пасля дыскусіі, вельмі актыўнай, шырокай, адкрытай, шчырай дыскусіі. Павел Павлович, диаспора белорусов в США восхищается вашими достижениями для победы демократии в Беларуси. Диаспора делает и будет продолжать делать все, чтобы помочь вам для скорой победы демократии. Зина Шматок пишет вам. Я хотел бы сказать, что менавіта диаспора – это той
складнік, які не ўлічвала ўлада ў гэтай сітуацыі. У нас сапраўды сфармавалася вельмі таленавітая, актыўная, крэатыўная, сістэмная дыаспора, якая аб'яднаная. Вы ведаеце пра адкрыццё народных пасольстваў, якія працуюць у 20 краінах свету. Гэта згуртаванне беларусаў, і дыаспора дапамагае ў рэалізацыі шматлікіх нашых ініцыятыў і праектаў. У тым ліку вось пытанне еўрабондаў, пытанне еўрабачання, пазбаўлення статусу еўрапейскім Саюзе тэлебачання для белтэрадыёкампаніі як прапагандысцкага органа. Гэта і міжнародны крыж, тое пытанне, якое мы паднялі. Гэта ўсё таксама заслугі дыаспоры. І гэта вялікі дзякуй менавіта перад усім ім. Але дзякаваць, можа, узаемна мы можам адзін аднаму, але галоўнае, калі мы скажам дзякуй, калі мы пераможам. Хацеў бы яшчэ закрануць одно пытанне. Не ведаю, ўсё ж таки шмат людзей піша пра тое, што я просто працытую, каб не думалі, што гэта чаму ствараецца шмат ініцыятыў апроч народнага апалчэння. Людзі бы падтрымалі, калі яго не стварыць, то што мусіць адбыцца, каб амапаўцы і міліцыя перасталі біць людзей? Які механізм? Вось шмат размоў пра тое, што можа быць нейкі такі ўсё ж такі даваць нейкім чынам адпор, вы самі ўсё чытаеце, ваше бачанне. Мы кажам пра права на самаабарону для грамадзянаў Беларусі. Калі цябе атакуе чалавек, які не мае ніякіх прыкметаў, што ён працуе у праваахоўчай сістэме, ёсць права на самаабарону. Але ж мы таксама і ведаем, чым заканчваецца гэтае права на самаабарону. На жаль, ёсць прыклады і смерцю, ёсць прыклады, зразумела, і арыштаванняў, і пазней крымінальных справаў, але гэтае права на самаабарону, яно павінна рэалізоўвацца. Яно будзе эфектыўным толькі тады, калі нас будзе шмат. Калі мы будзем сапраўды моцныя, сабраўшыся, як казаў, волю ў кулак, і разам выйдзем менавіта на такую маштабную акцыю. І вось тады гэтае права на самаабарону будзе эфектыўным. Просяць вас, можа быць, калі ведаеце, першае, сказаць гэта да нашага такой асноўнай заключнай часткі нашай размовы, але карочае. Першае, ці можа вы ведаеце, што такое здарылася са Степанам Пуцілам? Гэта першае. І другое, просяць даць, каб вы далі сваю асабістую характарыстыку Макару. Першае, я адразу напісаў для Степана і для Яна смс-кі, дзе яны зніклі. У адказ я атрымаў: не хвалюйцеся, Павел Павлович, з намі ўсё добра. Я веру людзям, яны мне напісалі, і чакаем, калі мы іх пабачым зноў. Вось тое, што магу падзяліцца. З Ігорам Макарам я пазнаёміўся пазаўчора. Ён прыйшоў у антыкрызіснае ўпраўленне, бо ён знаходзіўся тут у Варшаве. Каб пазнаёміцца, у нас была размова, гутарка. Так што зараз магу сказаць, што мы знаёмы. Чамусьці мяне абвінавачваюць у тым, што я пазбягаю вострых пытанняў у сваіх стрымах. Давайте вострыя пытанні. Здаецца, і сам вас асабліва не шкадаваў. Мне, дарэчы, таксама пра гэтыя чорныя спісы увесь час балела, бо я на той час супрацоўнічаў з рок-гуртом Крама, і калі забаранілі, то было вельмі крыўдна. Но пра іншае. Да Купалаўскага тэатра. Тут нас узгадываюць про тое, як вы выдатна адказалі на тое, што у чым вас абвінавачвала жонка міністра замежных спраў Макея, спадарыня Палякова. Але я хацеў бы, па-першае, сапраўды вы адказалі вельмі так яскрава, але потым было і ва ўжо узгаданага Зянона Станіславовича Пазняка тое ж самае абвінавачванне у ваш бок, што вы, маўляў, фактычна разбурылі Купалаўскі тэатр. І я просто ізноўку это, вам не падаецца нейкім дзіўным супадзенне пазіцый праўладнага боку і непраўладнага?
Я думаю, что Зоя Валентиновна Белохвостик, народная артыстка Беларуси, дзякуючы вам я змог паглядзець яе інтэрв'ю, адказала на гэтае пытанне. Калі б гэта не адбылося ў той дзень, гэта бы адбылося праз тыдзень, праз 2 тыдня, праз месяц, наўрад ці праз месяц, гэта адбылося бы хутчэй. Бо ці сапраўды мы, купалаўцы, бо мы ўсе разам купалаўцы, гатовы былі змірыцца з тым, што на вуліцах б'юць, збіваюць беларусаў. А мы што, выходзім на сцэну і гуляем спектаклі, камедыі, танчым у паўлінцы. Гэта было нереальна. Гэта псіхалагічна было бы абсалютна нереальна для калектыва Купалаўскага тэатра. І якраз такі Купалаўскі тэатр падняў гэты сцяг. Сцяг за свабоду, за волю, бо менавіта так выхаваны былі купалаўцы. Вы ведаеце, калі я прыйшоў дырэктарам у Купалаўскі тэатр, я зразумеў, што гэта будзе час выпрабавання для мяне. Выпрабавання ў тым ліку і ў сувязі з тым, што купалаўцы, яны вельмі магутныя, вельмі моцныя, кожны з іх і ўсе разам гэта такі вельмі яскравы, вельмі таленавіты калектыў. Я лічу, што прашу прабачэння, калі не можа тут не зусім пагадзяцца са мной іншыя дзеячы культуры, але ўсё ж такі адзін з самых моцных, самых яскравых калектываў у сферы культуры нашай краіны, нацыянальны сімвал нашай краіны. І я разумеў у той момант, што калі ўжо будуць набліжацца выбары, што купалаўцы не будуць маўчаць. І сведкам з'яўляецца адзін чалавек, з якім я вельмі часта хадзіў, гуляў у парку каля Купалаўскага тэатра. Я казаў, напэўна, Бог дае мне выпрабаванне. Ён накіраваў, ён менавіта такі стварае для мяне лёс. Я разумеў, што купалаўцы не будуць маўчаць. Ці я мог маўчаць? Не, я не мог. Ці мог бы я пагадзіцца з тым, што будуць звальняць купалаўцаў? Я буду падпісваць на гэта загады? Зінон Станіславович, вы можаце сабе гэта ўявіць? Зоя Валентиновна сказала, як гэта выглядала сапраўды, і што калі мы сустрэліся разам, як гэта было меркаванне, якая была дыскусія. У нас не было іншага выбору. Просто яго не было. Трэба прыняць гэта да разумення, што іншага шляху у нас не было. Мы выступілі на баку людзей за свабоду, і мы не маглі здрадзіць нашим гледачам, здрадзіць беларусам, дзеля якіх працуе Купалаўскі тэатр. Вяртаюцца людзі ўсё ж таки да тэмы непакоіць іх захавання суверэнітэту нашай краінай. Кустамбер, Пал Палыч, як пазбавіцца ад рэжыма дыктатуры і пры гэтым захаваць суверэнітэт, не ўвайсці ў склад Расійскай Федэрацыі? Відаць, гэтыя перамовы і словы пра вяртанне да абмеркавання гэтых дарожных мап, падпісання людзей ўсё ж таки насцярожваюць. Як вы лічыце, ці ёсць такая небяспека? Мы павінны зразумець, што не бывае незалежнасці без свабоды. І толькі свабодныя людзі могуць забяспечыць незалежнасць сваёй краіны. Таму на сённяшні дзень для нас галоўным пытаннем захавання незалежнасці перад гэтым з'яўляецца пытанне нашай свабоды. Калі мы будзем свабоднымі людзьмі, калі мы будзем вырашаць наш лёс, калі мы будзем выбіраць уладу, мы будзем яе і кантраляваць, і за нашымі спінамі не будуць ажыццяўляцца нейкія дамоўленасці, пра якіх мы не ведаем, пра якіх мы не чуем, пра якіх нам не расказваюць. Гэта немагчыма, калі людзі свабодныя. Так вось, свабода і незалежнасць – гэта два словы, якія аб'яднаныя ў адным. І гэтая свабода – гарантыя нашай незалежнасці. Я ў гэтым абсалютна перакананы. Так што наша галоўная мэта сёння менавіта вярнуць, атрымаць гэтую свабоду, і мы забяспечым сваю незалежнасць. Бо што б мы з вамі не рабілі, калі Лукашенко будзе пры ўладзе, калі ён будзе вырашаць ад нашага імя, не кансультуючыся з людзьмі, не расказваючы людзям, пра што ідуць гаворкі, пра што ідуць дамоўленасці, што б мы не рабілі, калі мы не свабодныя, мы не зможам гэта змяніць. Давайте весці барацьбу і атрымаем гэтую свабоду. І тады, напэўна, мы будзем гарантаваць незалежнасць для нашай краіны. Ірына, Пал Палыч, вы наш гонар і наша надзея. Владзіслаў, у мяне ёсць вострае пытанне да спадара Паўла. А чый Крым?
Ну смешна конечно мне гэта чуць, але Я думаю, что украинцы отказали на это пытанне. ну а мы долучаемся до украінцаў. Ну что ж, Пал Палыч, все ж таки ёсць на заканчэнне я хотел бы такое зараз мы не кажам про чаканне ад вясны, але тым не менш такое назіраецца у людзей, ну можа быть пэўная страта надзеі, что настрой не вельмі добры, нехта падтрымлівае, нехта крычыць, что дзе нашыя лідары, вот чаму у нас ніхто не вядзе, дзе вот там план, які вот нам конкретно і дакладна пакажа, что перамога ўжо заўтра пасля обеда. Як вы лічыце, все ж таки что рабіць, каб захоўваць настрой і не губляць веру? Ну я казаў тым, што гэтыя думкі мне прыйшлі сёння. Ну зразумела, што яны не толькі сёння з'явіліся позна ноччу, але гэтыя думкі, з якімі я жыву кожнага дня. То есть мы павінны быць аб'яднаны, мы павінны быць мэтанакіраваныя, мы павінны дзейнічаць, наколькі ў стане нашай, якія сілы мы ёсць, якая ў нас энергія, які ў нас дух, і працаваць на вынік, працаваць на мэту кожнага дня, кожны по-рознаму. Хтосьці гатовы павесіць стужку, хтосьці гатовы раскласці лістоўкі, хтосьці гатовы пагаварыць з суседам, пагаварыць з сілавіком. Кожныя абсалютна розныя інструменты павінны выкарыстоўвацца і аб'ядноўвацца і гуртавацца. Гуртавацца для вельмі важнага і вырашальнага моманту для, магчыма, будучыні нашай Беларусі на бліжэйшыя гады. Мы павінны маральна ўмацоўвацца. Гэты дзень наступіць. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Я думаю, што з Пал Палычам можна было размаўляць яшчэ гадзіну як мінімум, шмат вельмі пытанняў. Тым не менш, Пал Палыч, яшчэ раз дзякую. Хацеў яшчэ наўздагон задаць пытанне, але ўжо не буду. Просто працытую Света. Здароўя вам, Пал Палыч, трымайцеся. Дзякуй за размову. Дякую. Павел Латушка і Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Дзякуй вялікі. Всё.